п'єса нашого сучасника і суайчинника набула признання не тільки у Білорусі, а й за її межами. Что такое шабаны? Для жыхароў Мінска пытанне не здаецца складаным. Шабаны – гэта район города, амаль акраіна. Хтосьці прыгадае і вёску, якая была тут раней. Але чамусьці герой спектакля пад наімёнам у роману Альгерда Бахарэвіча на гэтым не спыняецца і апантанна шукае тлумачэнне. Пастаноўку на новай камернай сцэне Нацыянальнага тэатра імя Янкі Купалы зрабіла рэжысёр Алёна Ганум, вучаніца Мікалая Пінігіна. Мікалай Мікалаевіч Пінігін, мой майстар, запрасіў мяне ставіць дыпломную працу вось тут, у Купалаўскім. Зараз мы з купалаўскімі артыстамі асвойваем складаную пляцоўку камернай сцэны. На камернай сцэне артысты могуць схавацца толькі за акцёрскае майстэрства. Але купалаўцам хавацца не трэба. Яны натхнёна прадстаўляюць беларускаму гледачу сучасную беларускую літаратуру. І для аўтара, і для рэжысёра тэма развітання з радзімай ненадуманая. Абодва жылі за мяжой і на ўласным вопыце ведаюць, што азначае міграцыя і з якімі цяжкасцямі сустракаецца чалавек, калі вырашае вярнуцца. Прастора, якую раней ты называў домам, айчынай, некаторы час існавала без цябе і вяртаешся ты таксама іншым. А да цябе іншага тут не гатовы. І трэба прыстасоўвацца і зноў прыадольваць цяжкасці. Пытанні кахання, разумення, блізкасці з роднымі, пытанні гістарычнай памяці, сувязі мінулага і сучаснасці – вечныя пытанні. І вырашаць нам іх не адзін вечар, а ўсё жыццё.